Усім прывітанне, дарагія, усім вітаначкі. Супер рада вас тут побачыць на гэтым канале. Сёння мы з вами будзем разбірацца менавіта з лексікай, з сінонімамі, антонімамі, паронімамі. Спачатку крыху пазнаёмімся, потым падвывучым тэорыю, парашаем практыку і проста крута, класна будзем праводзіць час. Сябры, хто яшчэ мяне не ведае? Мяне завуць Кацярынка. Вы можете называць больш афіцыйна Кацярына Яўгеньевна, але як вам зручней, мне больш прыемна Кацярынка. Падчас паступлення я набрала 396 балаў, уладальніца пахвальнага водгуку заключнага этапу рэспубліканскай алімпіяды па беларускай мове і літаратуры. І ў 2026 годзе у мяне было 15 здабальнікаў і 54 вучні, якія здалі ЦЦТ на 90+ балаў. Сябры, мы сёння будзем з вами разбірацца спачатку з сінонімамі і антонімамі, потым буду расказваць вам менавіта пра паронімы. Вельмі была рада пазнаёміцца, хто яшчэ не ведае. Давайте будем з вами пачынаць. Што такое сінонімы? Сінонімы гэта словы блізказначныя. Яны абазначаюць адно і тое ж паняцце, але адрозніваюцца адценнямі значэння. Самае галоўнае, што вы павінны ведаць. Гэта словы адной часціны мовы. Калі ў нас з аднаго боку назоўнік, то і з другога боку у нас будзе назоўнік. Глядзіце, самы лёгкі прыклад. Бяда. Бяда. Што такое бяда? Я магу сказаць няшчасце. Няшчасце. Гэта словы аднолькавыя па сваім значэнні. Гэта два назоўнікі, значыць, гэта ў нас сінонімы. Я магу яшчэ сказаць, гэта ліхалецце. Ліхалецце. Абавязкова запішыце гэта слова, калі вы яго не ведаеце. Ліхалецце гэта таксама назоўнік, і ўсё сінонімы. Запамінаем, словы адной часціны мовы. Яны апісваюць з аднаго боку проста нейкімі рознымі адценнямі. Антонімы наадварот. Гэта пары слоў з процілеглым значэннем. Яны характарызуюць па якой-небудзь адной іх асаблівасці, але з супрацьлеглых бакоў. І гэта таксама словы адной часціны мовы. Вось глядзіце, калі я кажу высокі і нізкі. Я апісваю супрацьлеглых бакоў, але адну і тую асаблівасць чалавека. Гэта прыметнікі, якія высокія, нізкія, і гэта ў нас антонімы. Ну што яшчэ? Напрыклад, я вам скажу шчасце, няшчасце. Няшчасце. І вось прыставачка не-ня, гэта самая базавая ў антонімах і сінонімах. Вы яе будзеце бачыць вельмі часта. Ну што, давайте з вами паспрабуем паразбірацца на практыцы, як гэта ўвогуле працуе. Глядзім, сябры, адзначце антонімы да слова агульны. Спачатку першы крок гэта вызначаем яго часціну мовы. Часціна мовы, які агульны, гэта прыметнік. Шукаем, значыць, у адказах прыметнікі. А у нас тут усе прыметнікі. Ну, значыць, не мухлюем сёння, разбіраемся з кожным словом. Агульны. Далей мы вызначаем яго лексічнае значэнне, ЛЗ. Лексічнае значэнне агульны гэта для ўсіх. Вось тут будзе шмат людзей. Значыць, глядзім, прыватны. Прыватны гэта для аднаго, прыватная комната. Адзін чалавек. Усё гэта антонім з аднаго боку. Асабісты. Мой асабісты для аднаго чалавека. Гэта таксама антонім. Уласцівы. Вы можаце яшчэ трэцім крокам пераводзіць гэта ўсё, перакладаць на рускую мову, калі вам так зручней. Уласцівы. Гэта характерны. Увогуле, іншае лексічнае значэнне не падыходзіць. Выпадковы на рускай мове случайны. Гэта зусім іншае значэнне. Сціплы на рускай мове скромны. Зусім іншае. Усё, значыць, тут правільны адказ 1-2. Суперскі. Давайте глядзець далей. Адзначце сінонімы да слова падкрэсленага ў словазлучэнні. Сінонімы ўжо азначаць адно значэнне. Авангардная роля. Авангардная гэта такая перадавая, гэта вядучая. Трэба вызначыць лексічнае значэнне перадавая, вядучая. Абавязкова вызначаем часціну мовы. Авангардная гэта ў нас прыметнік. Шукаем усе прыметнікі. Усе варыянты адказаў прыметнікі, значыць, разбіраемся з кожным. Глядзіце, напрыклад, падобнае. Падобнае, ну, увогуле не тое лексічнае значэнне, гэта не вядучы. Прыбіраем. Перадавая, вядучая, вось пабачылі, значыць, забіраем гэтыя варыянты. Кур'ёзнае. Кур'ёзнае гэта штосьці дзіўнае, такое забаўнае. Увогуле не тое значэнне. Смешнае. Гэта тое, што выклікае іронію ці смех.
іншае лексічнае значэнне. Усё лёгенька, просто падбіраем лексічнае значэнне і разважаем. Давайте апошняе заданне на антонім. Глядзім, адзначце антонімы да слова хутка. Як хутка? Гэта прыслоўе. Вызначылі часціну мовы, значыць, шукаем далей. А тут таксама ўсе прыслоўі. Глядзім, хутка. Гэта як? Вельмі хутка. Антонімам гэта будзе марудна, павольна, не спяшаючыся. Я адразу бачу марудна і павольна. Загадзя. Мы можам перакласці на рускую мову. Загадзя – гэта заранее. Не падыходзіць. Выпадкова, случайна. Не падыходзіць. Неўзабаве. Ну, сябры, увогуле зусім іншае лексічнае значэнне. 3-4. Суперскі. Давайте будзем з вами разбірацца з паронімамі. Вось тут будзе больш складана. Паронімы – гэта словы, якія падобна вымаўляюцца і пішуцца, але яны маюць зусім рознае лексічнае значэнне. Балотны, балоцісты, каласісты, каласавы. Самае рознае значэнне. Галоўная асаблівасць, канешне, гэта словы адной часціны мовы. Давайте на практыцы я вам зараз буду паказваць усё, што звязана з паронімамі, тлумачыць іх, вы записваць. Вось што датычыцца паронімаў. Тут нагледжанасць і набіванне рукі. Абавязкова рашайце, шмат пішыце, записвайце, якое слово вам не зразумела, прапісвайце, шукайце яго лексічнае значэнне. Са слоў, што ў дужках, выберыце патрэбнае, запішыце яго ў той форме, у якой яно ўжыта. Знойдзены на дне мора механізм з унікальнай сістэмы шесцярёнак. Гэта самы цікавы артефакт мінулага, які апярэдзіў тэхналогія на тысячы гадоў. Напрыклад, цікаўны. Цікаўны у нас з вами можа быць чалавек. Прапісваем вось яго лексічнае значэнне. Гэта той, хто цікавіцца. Сінонімам, значыць, блізказначным словам, будзе прыметнік дапытлівы. Вось цікаўная дзяўчынка, ёй усё цікава. А цікавы. Гэта то, што выклікае пачуццё цікавасці, захапляе, цікавы факт і артефакт. Значыць, тут у нас слова цікавы. Запісваем вось гэта лексічнае значэнне. Глядзім далей. У гэтай халоднай вайны чуткі пра звышсакрэтную савецкую лазерную зброю Тэра-3 палохалі амерыканскую разведку і доўгі час лічыліся фантастычнай баечнай ці байкавай гісторыяй. Пакуль у 1984 годзе гэты лазер рэальна не запеленгаваў касмічны шаттл Челленджер. Расказваю пра кожнае слово. Баечны. Гэта той, што мае дачыненне да твора. Твор байка. Памятаеце, байка? Гэта такі алегарычны твор. Алегорыя – гэта нейкае іншае сказанне. Нам аўтар нейк вось так абыходзіць і расказвае штосьці. А вось байкавы, гэта ўжо адзенне ці тканіна. З капелюшом. Адзенне тканіна. Значыць, абіраем. Гісторыя у нас мае дачыненне да твору ці тканіны? Ну, канешне, да твору. Значыць, баечная гісторыя. Давайте апошняе заданне, яшчэ штосьці вам патлумачу. Абавязкова глядзім. Што можа быць лепшае за сонечную майскую раніцу, напоўненую спевамі галасавых ці галасістых? Галасавыя у нас будуць сувязкі. Яны маюць дачыненне да голасу. Галасістая – гэта гучная. Вось падбіраем сінонімы. Гучныя. Птушкі у нас гучна спяваюць, значыць, птушкі у нас галасістыя. Супер, сябры! Мы з вами хуценька вывучылі ўжо шмат новых слоў, паразбіраліся з паронімамі. Вы патрапілі на такі пробны фармацік, скарочаны фармацік нашых заняткаў. А я вам нагадваю. Увогуле, вось спачатку вам пакажу водгукі вучняў з минулага года і таксама раскажу пра увогуле наш фармат заняткаў. Калі вам спадабалася, то вы гэта зможаце адчуць у пэўнай меры. У нас будзе 8 онлайн-заняткаў на месяц, працягваюць 10-90 хвілінак. Мы разбіраем, як і тут, і тэорыю, і практыку. Падчас занятку я адказваю на кожнае ваше пытанне. І самае галоўнае правіла заняткаў – это тое, што дурных пытанняў не бывае. Абавязкова задавайце пытанні, гэта вашы веды, таму гэта толькі палепшыць навучанне. У нас ёсць дамашка, і дамашка у нас у зручным прыкладанні дадатку. Там ёсць заданні, там ёсць тлумачэнне і правільны адказ. І калі вам штось застаецца яшчэ незразумелым, я з вами на сувязі заўсёды. Адказваю на любое пытанне, падтрымліваю, і у нас такое вельмі сямейнае кам'юніці. Сябры, абавязкова, калі вам спадабалася, записывайцеся вось па гэтай спасылцы, і па спасылцы ніжэй я вас вельмі чакаю, абдымаю і цалую. Усім да пабачэння!